Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. У будынку вышэйшай духоўнай семінарыі адбылася сустрэча каталікоў, якія працуюць у свецкіх і каталіцкіх СМІ ў Беларусі. З 24 па 26 жніўня ў Гродні адбыўся першы кангрэс каталіцкіх СМІ. І ініцыятарам мерапрыемства выступіў мітрапаліт-арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, які сам, будучы медыйнай персонай, не баіцца журналістаў і заўсёды ахвотна з'яўляецца ў СМІ. Сёння ўжо відавочна, як для касцёлаў Беларусі, так і для касцёлаў кожнай краіны, для сусветнага касцёла, тым, што толькі адной амбоны, толькі аднаго катэхета ці катэхеткі для абвяшчэння Евангелія, для узмацнення веры гэта замала. Сёння трэба ўжо ісці да вернікаў, трэба гэтых вернікаў шукаць і трэба папросту прыйсці дамоў да іх прыйсці. І таму гэтую ролю могуць адыграць толькі мас-медыя. І таму іх роля з кожным днём павялічваецца і іх трэба выкарыстоўваць. Гэта новая амбона, якой трэба карыстацца. Кангрэс – месца для сустрэчы, знаёмстваў, абмеркавання праблем і абмену досведам засяродзіўся вакол некалькіх грунтоўных тэм сучаснай журналістыкі. Гэта функцыянальнасць і адпаведнасць найноўшым тэхнічным патрабаванням і запросам аўдыторыі, а таксама прафесійны і этычны стрыжань. Таму, каб глыбей засяродзіцца на гэтых аспектах, на кангрэс былі запрошаны эксперты ў розных галінах СМІ. Адным з найбольш вядомых, безумоўна, быў славуты польскі кинорэжиссер Кшыштаф Занусси. Нет, я просто должен что-то с вами поделиться тем, какая роль, может быть, масс-медиа с точки зрения христианства в сегодняшней Европе, и немножко подумать об этом, к чему Европа, в каком направлении развивается, и какая роль может быть христиан в этом развитии. Прэс-канферэнцыя перад пачаткам кангрэса сабрала шмат журналістаў, якія мелі магчымасць задаць пытанні арганізатарам кангрэса, на чале якіх быў арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч. Сярод запрошаных гасцей у зале можна было заўважыць Анджэя Хаткевіча, генеральнага консула Польшчы ў Гродні, Т'ері Бонавентура, прэс-сакратара Рады біскупскіх канферэнцый Еўропы, прадстаўнікоў свецкай улады і іншых. Сённяшні кангрэс мае таксама глыбока сімвалічнае значэнне, паколькі ён сведчыць аб знешняй дынаміцы ў развіцці каталіцкіх сродкаў масавай інфармацыі ў нашай краіне. Плённай працы кангрэсу пажадаў прадстаўнік свецкай улады Ігар Папоў, кіраўнік Гродзенскага абласнога савету па справах рэлігіі і нацыянальнасцей. А адкрыў кангрэс галоўны арганізатар мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч. Давяраючы працу першага кангрэсу каталіцкіх сродкаў масавай камунікацыі апецы святого Максіміліяна Кольбы, які праз выданне рыцара беззаганнай тут у Гродні распачаў развіццё каталіцкіх медый менавіта тут, у гэтым горадзе над Нёманам. Жадаю поспехаў у яго працы і выказваю надзею, што гэты кангрэс прынясе добры плён, будзе спрыяць развіццю каталіцкіх медый у нашай краіне і іх адносін з медыямі, як іншых веравызнанняў, так і свецкімі, і аб'яўляю гэты медыяльны форум адкрытым. Вялікая зацікаўленасць да кангрэса ўзнікла ў Ватыкана. З гэтай нагоды з апостальскай сталіцы былі накіраваны прывітальныя звароты да ўсіх удзельнікаў. Я пазнаёміўся з тэмай вашага кангрэса і мне ён вельмі спадабаўся. Яна сведчыць аб свядомасці таго, што новыя тэхналогіі гэта не толькі прылады, але яны сталі таксама пачаткам новага асяродку, у якіх жыве чалавек. Гэта вельмі важна, бо менавіта з кантэкста рэальнасці, якая была створана з дапамогай новых тэхналогій, мы пачынаем разумець, што ніколі яшчэ чалавек не меў такіх магчымасцяў, як сёння. Не толькі ў сферы інфармацыі ці ведаў, але таксама ў вымярэнні чалавечых адносінаў. Сёння новыя тэхналогіі даюць нам магчымасць устанаўліваць адносіны, не гледзячы на існуючыя нацыянальныя межы. Місія людзей камунікацыі прыгожая і блізка злучаная з місіяй касцёла на службе чалавецтву і Евангелію. Камунікаваць азначае даваць людзям магчымасць сустракацца паміж імі самімі і Богам, узаемна разумець, пазнаваць і любіць адзін аднаго. Камунікацыя – гэта не нешта адрознае ад нашай місіі як хрысціян, але спосаб рэалізацыі гэтай місіі для таго,
каб яна дасягнула сваёй самай высокай мэты – адзінства чалавецтва ў міры, адзінства вернікаў у веры і любові, камунікацыя для адзінства, адвагі і ўсяго найлепшага, добрай сустрэчы. Першы даклад «Католік у электронных медыях» і майстар-клас «Як сведчыць праўду ў аўдыёвізуальных СМІ» прачытаныя Занусі аказаліся дасціпнымі, поўнымі гісторыямі з жыцця і інтэлігентных жартаў. Выказванні багатага жыццёвым вопытам і прафесіяналізмам рэжысёра, які добра адчуваў сябе сярод беларуска- і рускамоўнай аўдыторыі, імгненна разляталіся сярод удзельнікаў і інтэрнэт-карыстальнікаў на цытаты. Вельмі жывым і цёплым атрымаўся даклад госця з Украіны ксяндза Міколы Мышоўскага, які падзяліўся думкамі аб перспектывах выкарыстання новых СМІ у працы касцёла сваёй краіны. Есть развитие бумажной прессы, это издание, которым я занимаюсь, «Кредо». Бумажное издание, также сайт, знаю, что из Белоруссии, также много людей читает по-украински, заходит на наш сайт, заходите еще. Есть также радио, есть теперь телевидение, есть много сайтов, так что в последнее время динамика роста достаточно большая, но нельзя на этом оставаться, надо двигаться дальше. Калі роля журналістаў у працэсе евангелізацыі праз каталіцкія медыі зразумелая, то якім жа чынам могуць несці евангельскія прынцыпы журналісты-католікі, што працуюць у свецкіх СМІ? Паводле Паўла Левушкана, рэдактара хрысціянскага партала «Базніца.Інфо», прытрымліванне праўды – гэта крытэрый, які адрознівае сапраўднага журналіста ад звычайнага блогера. Я верю в то, что должны существовать узкоцерковные медиа. Приходские, епархиальные газеты, католические сайты, которые повествуют о событиях жизни католической церкви. Но также католическая церковь, как организация, должна инициировать создание медиа, которые будут ориентированы на общество, на до сих пор еще неверующий или маловоцерковленный мир, так и католические журналисты призваны на своем рабочем месте, где бы они ни находились, транслировать свои ценности. Если чисто католические медиа, они говорят об объекте, иначе говоря, о Боге, то католический журналист, ориентированный на общество, может и должен говорить о субъекте, иначе говоря, о человеке, который переживает веру в Бога и чья вера проявляется в его жизни. Реклама веры ставіць яе быццам бы ў адзін шэраг з прадуктамі супермаркета. Алена Кулыгіна на прыкладзе каталіцкага касцёла ў Польшчы і ўкраіне спрабавала даць адказ на пытанне, ці магчымы і патрэбны піяр у касцёле. Как мы используем это понятие, то это планирование своей работы, планирование медийного присутствия в светских масс-медиа, в католических масс-медиа. И очень важно, когда представители церкви не боятся журналистов, когда они открыто идут на диалог, они готовы давать интервью, комментировать разные церковные события и также светские события. Многим людям достаточно интересно услышать взгляд церкви и мнение церкви по отношению к разным вещам, которые происходят в нашем обществе. Если церковь на это реагирует, достаточно этого, чтобы заниматься пиаром. Ксёндз Александр Амельчэня з беларускай секцыі Ватыканскага радыё прадставіў перспектывы развіцця рэлігійнага радыё у эпоху візуальных СМІ. І з першых вякоў хрысціянства менавіта аўдыёпасланне было тым, што найбольш евангелізавала і што выкарыстоўваў сам Езус. Таму радыё не згубіла сёння сваёй актуальнасці. Не згубіла сваёй, перш за ўсё, евангелізацыйнай актуальнасці. Хаця яго спецыфіка сённяшняга сучаснага радыё, яна змянілася. Радыё стала мультымедыйным сродкам. Яно як бы пранікае сёння ў лічбавую прастору і ў інтэрактыўную прастору таксама, праз фармат інтэрнэт-радыё, інтэрнэт-радыёстанцыі. І гэты патэнцыял трэба выкарыстаць. Касцёл у Беларусі для евангелізацыі выкарыстоўвае сучасныя тэхналогіі, а асаблівым чынам інтэрнэт. Не адзін год ужо функцыянуюць такія старонкі, як Католік Бай, Гродненсіс Бай і іншыя інтэрнэт-старонкі асобных парафій і персанальных блогаў. Выклікам для нас з'яўляецца казаць на простай і зразумелай мове. Казаць на жыццёвыя тэмы, якія сапраўды цікавыя чалавеку, але казаць праз прызму веры і хрысціянскіх каштоўнасцяў. Робім мы гэта дзеля таго, каб яшчэ раз нагадаць
хрысціяніну, што ён таксама з'яўляецца удзельнікам і тварцом гэтага жыцця касцёла. Запланаваныя кангрэсам круглыя сталы па 4 напрамках журналістыкі, інтэрнэце, радыё, тэлебачанню і друкаваным СМІ займаліся пошукам вырашэння актуальных праблем. Интернет, он вселенский, он не имеет границ. Католическая церковь тоже вселенская и тоже не имеет границ. И она призвана свидетельствовать о своей вере всему миру. Мы через интернет можем обращаться к людям в закрытых странах, мы через интернет можем обращаться к людям любой культуры, мы через интернет можем объединять уже верующих людей, чтобы католик в конкретной стране чувствовал вселенское измерение своей церкви, которой он принадлежит. И это тоже очень важно. Диалог культур, диалог людей и проповедь без национальных, политических или любых других ограничений. Это интернет. Это прекрасный Божий инструмент, который церковь уже использует, и она должна использовать еще более активно и глубоко. На сённяшні дзень у Беларусі выдаюцца газеты, каталіцкія навіны ў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, слова жыцця ў Гродзенскай дыяцэзіі, каталіцкі веснік у Віцебскай дыяцэзіі, часопісы, Ава Марія, наша вера, маленькі рыцар безаганнай у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, дыялог у Пінскай дыяцэзіі, царква, грэка-каталіцкі квартальнік і некаторыя перыядычныя выданні. Круглы стол па друкаваных СМІ таксама звярнуў увагу на мэтавую аўдыторыю. Рабіць газеты і часопісы толькі для святароў і манахінь – гэта няправільны шлях, але ж свецкія чытачы, як аказалася, з вялікай ахвотай чытаюць тэксты, напісаныя святарамі. Паўстае праблема пошуку авторов святаров. Если какое-то одно издание уже набило в каком-то месте шишки, просто обмен опытом, просто встретиться, просто быть знакомыми. Потому что с изданиями есть такая ситуация, что люди очень часто видятся, встречаются онлайн, знают издания свои, знают свои домены, но не знают тех людей, которые это делают. Такие встречи дают возможность встретиться, и это очень важно. Каталіцкі касцёл актыўна выкарыстоўвае і тэлебачанне. Трансліруюцца святыя імшы, рэгулярна ствараюцца праграмы, такія як існасць, таямніца душы, слова пастара, размовы са святаром, благавест, вытокі і сімвал веры. Па выніках круглага стала на тэму тэлебачання было прапанавана аднавіць школу журналістыкі і камунікацыі як частку адукацыйных устаноў каталіцкага касцёла. Гэта магло б задаволіць патрэбу ў кадрах, бо існуе шырокае поле для дзейнасці, але не хапае прафесіяналаў, якія хацелі і ўмелі б імі займацца. Усё ж такі сучасныя канвергентныя медыі патрабуюць ад журналіста поўнай універсальнасці, якую не заўсёды можа развіць існуючая традыцыйная сістэма адукацыі. Падобныя кангрэсы, у якім сягоння шмат журналістаў, свецкіх людзей прымае ўдзел, ён вельмі важны, таму што мы не толькі будзем ведаць адно аднаго, але таксама зможам, вярнуўшыся ў нашае асяроддзе, па-іншаму казаць пра касцёл, па-іншаму сведчыць пра касцёл. І я думаю, што гэтыя сустрэчы, спатканні, якія тут адбываюцца, яны таксама дададуць такога падбадзёраць нашых каталікоў, больш быць такімі адказнымі за касцёл менавіта ў сваім асяроддзі і на сваёй працы. Нягледзячы на тое, што касцёл выкарыстоўвае дзяржаўнае радыё, мае праграмы, слова для вернікаў і голас Евангелія, існуе вялікая патрэба стварэння свайго каталіцкага радыё ў Беларусі. І ёсць такія магчымасці. Ёсць людзі, которые зацікаўлены ў дапамозе нам стварэння такой радыёстанцыі. Больш таго, сённяшняй дзяржаве, сённяшняму грамадству патрэбны такі сродак, такая радыёстанцыя, перш за ўсё, которая б несла, перш за ўсё, рэлігійныя каштоўнасці, але таксама этычныя, маральныя, агульначалавечыя хрысціянскія каштоўнасці. І я думаю, што каталіцкі касцёл мае такі патэнцыял, каб такую радыёстанцыю стварыць, каб такой радыёстанцыяй займацца, каб гэта радыёстанцыя была сапраўды папулярнай і папулярнай сярод не толькі католікаў, але сярод іншых людзей таксама. Удзельнікі адзначылі абмежаванасць творчага падыходу ў большасці каталіцкіх СМІ, прычына якога афіцыйнасць і ледзь неафіцыёзнасць медый касцёла. Гэта значыць, што існуе патрэба ў больш нефармальных пляцоўках для каталіцкіх журналістаў, дзе можна паказаць сапраўды чалавечы твар вернікаў.
No, стратегію треба розвивати. Ми не можемо вже заставатися на тим, що зроблено. Треба йти наперед. І в цій стратегії треба використовувати всі ті досягнення, які сьогодні є і в світських медіях, і в костюльних медіях, і в опит досвідчення інших країн, і так само країн на постсовєтській просторі. Вони нам ближej, бо той самий менталітет і так далі. Обмінюватися опитом, досвідченням з іншими конференціями біскупів. І так само у нашій країні, щоб парафія відала, яким чином вона повинна використовувати медіа, щоб дієцезія відала, і щоб вся конференція біскупів так само об гэтым відала, щоб у нас була скоординована так само гэтая праца. Прываблівасць інтэрнэт-карыстальнікаў да касцёла можна, напрыклад, нейкімі цікавасцямі, якія рэдка сустрэнеш у інтэрнэце. Адну з такіх прадэманстраваў у зале кангрэса фатограф Іван Цыркуновіч, які займаецца ўсё яшчэ вельмі рэдкай у Беларусі тэхнікай сферычных панарам. Яго працы, перш за ўсё панарамы храмаў Гродзенскай дыяцэзіі, можна ўбачыць на сайце Catholic Bay. В каждом конгрессе, в каждой конференции такого рода, наверное, наиболее важная часть – это кофе-паузы. Почему? Потому что те идеи, которые люди услышали с кафедры, от официальных выступающих, затем преломляются и адаптируются для реальной жизни вот этих вот диалогах, в дискуссиях за кулисами. Поэтому встречаться, обмениваться опытом, обмениваться инсайдами или озарениями, обмениваться вдохновением – это очень важно. Не только для католического журналиста, но вообще в принципе для профессионала. Поэтому чем больше такого рода профессиональных встреч будет, тем выше будет общий уровень католической журналистики в Беларуси. Потому что каждый может внести маленькую часть своего опыта и поделиться этим с другими. И преобразовать или рассказать о том, как он понял то, что он услышал на пленарных выступлениях, исходя из личного опыта профессиональной работы для других коллег. Заключнай часткай першага кангрэса каталіцкіх СМІ ў Беларусі стала ўручэнне ўзнагарод за ўклад у развіццё каталіцкіх сродкаў масавай камунікацыі. За кожнай ідэяй павінен стаяць нейкі чалавек. Ну, в гэтым сэнсе быў святар Павел Салабуда. Мне спадабалася гэта ідэя, я паразмаўляў з адным з другім, ну і давай зробім. І так пайшла гэта справа, сёння яна ажыццяўляецца. І значэнне вельмі вялікае, што і каталіцкі касцёл звярнуў большую увагу на мас-медіа, але не толькі каталіцкія медыа, таксама мы бачым прадстаўнікоў праваслаўнай царквы, таксама мы бачым тут і прадстаўнікоў светскіх медый. Мы звярнулі ўвагу на тое, што мы ёсць у медыях, але наша прысутнасць, яшчэ раз можа паўтаруся, ўжо каторы раз павінна быць яшчэ больш моцнай. Хацелася бы пажадаць, каб гэтая практыка гэтых кангрэсаў ці падобных форумаў на гэтым не завяршылася, каб гэта мела свой працяг і каб гэты форум быў не толькі, як калісьці казалі, для галачкі, вось добра адбылося ўсё гэтак, але каб з яго мы вынеслі нейкае навучанне, каб мы тое, што пачулі тут, маглі рэалізаваць у сваім жыцці, каб медыа сталі больш дынамічнымі і служылі той мэце, да якой яны пакліканы, найперш вучыць людзей праўдзе Евангелія. Інфармацыя – гэта таксама фармацыя. Гэтыя і іншыя выказванні, якія прагучалі на кангрэсе, яскрава сведчаць аб тым, што журналісты-каталікі ў Беларусі разумеюць велізарную адказнасць за інфармацыю перад сваёй аўдыторыяй. А гэта значыць, што калі першы кангрэс сапраўды пазітыўна паўплывае на працу каталіцкіх медый, то нас чакае яшчэ не адзін такі прафесійны форум. Чакаем вашых чарговых прапаноў тэм. Няхай Бог заўсёды будзе з вамі.